Прывітанне, паважаныя слухачы. Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». У ёй мы абмяркоўваем духоўныя пытанні, звязаныя з біблійным хрысціянствам. Чытаем Біблію на беларускай мове. У гэтым выпуску мы пазнаёмімся са словамі апостола Паўла, першым веруючым у збаўцу Ісуса Хрыста, што жылі ў старажытным горадзе Эфесе. Аўтар прыгадвае сваім чытачам, што хрысціяне павінны не толькі верыць у спецыфічныя дактрыны, але і жыць годна таго, што імі выкладваецца. Прачытаю урывак з паслання да эфесянаў і дабаўлю свае меркаванні аб зачытаным. Запрашаю праслухаць, гаворыць Юрый Рапецкі. Час славу знять Ісусу, час серця дать царю царов, час хай співи ллються з вуст нам, час стать перед ним таким, як ёсць час. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час славу знять Ісусу, час серця дать царю царов, час хай співи ллються з вуст нам, час стать перед ним таким, як ёсць час. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час славу знять Ісусу, час серця дать царю царов, час хай співи ллються з вуст нам, час стать перед ним таким, як ёсць час. Час. Калі хто-небудзь з нас упершыню пазнаёміўся з біблійнай хрысціянскай верай, чытаючы Біблію,
або чуючы яе змест, то нам даволі хутка стала ясным, што гэта ёсць рэлігія з асаблівымі догматамі, у якія трэба ўвераваць і прыняць за ісціну. У розных частках Бібліі сказана, што мы мусім правільна ўспрымаць навучанне біблійных аўтараў і тое ж прыстасоўваць да свайго жыцця. Інакш кажучы, вернік павінен уважліва чытаць Слова Божае і гэтым чынам знаёміцца і правільна разумець дактрыны Бібліі іменно так, як аўтары біблійнага тэксту ўпершыню запісвалі іх як словы Бога, Хрыста, пророкаў або саміх аўтараў біблійных кніг. Это адзін бок медалі, ёсць і другі. Другі бок датычыцца правільных паводзін. Даведацца і разумець сутнасць дактрын неабходна, але таксама трэба навучыцца, як жыць і выконваць згодна з тым, што ў дадзенай дактрыне сказана для нашага навучання і настаўлення. У гэтым выпуску праграмы мы якраз і сустракаем адно такое месца ў біблійным тэксце, якое падказвае нам, як мы павінны жыць у святле сказанага раней. Я чытаю словы, запісаныя ў пасланні апостола Павла да Эфесянаў. Гэтакія. «Дык я, вязень Господа, малю вас хадзіць дастойна паклікання, якім вы пакліканыя, з усёй пакорай, розуму і ціхасцю, з доўгацярплівасцю, церпячы адзін аднаго з любоўю, намагаючыся захаваць еднасць духа ў саюзе з супакою. Адно цела і адзін дух, як вы і пакліканыя да адной надзеі вашага паклікання, адзін Господ, адна вера, адно хрышчэнне, адзін Бог і Айцец усіх, які над усімі і праз усіх і ва ўсіх вас». У гэтых словах апостол Павел прыгадвае ўсім веруючым у Хрыста, што Бог паклікаў іх да сябе, калі яны ўпершыню пачулі добрую вестку пра Ісуса Хрыста, які аддаў сваё жыццё на ахвярную смерць для ўсяго чалавецтва. Мы ўсе парушылі патрабаванні Божага закону, што значыць, перед Богом мы сталіся грэшнікамі. Бог гэтага не хацеў, але хутчэй за ўсё ён цяпер хоча, каб усе людзі звярнулі ўвагу на дабравесце і пачулі ягоны заклік навярнуцца да яго з каяннем і верай у Ісуса Хрыста як збаўцу. В адным месцы сказана, што Бог хоча, каб усе людзі былі збаўлены і прыйшлі да пазнання праўды. І тут жа маецца на ўвазе жаданне Бога, каб людзі па ўсім свеце звярнулі ўвагу на праўду Божью, што адкрываецца і растлумачваецца на старонках Бібліі. Далей сказана, што адзін Бог і адзін пасярэднік паміж Богам і людзьмі, чалавек Ісус Хрыстос, які аддаў сябе на адкупленне за ўсіх людзей. Канечне, это значыць, што кожны чалавек мусіць пачуць добрую вестку пра збаўленне ў Хрысце і, пачуўшы яе, павярнуцца да Бога з просьбай даравання грахоў і атрымання новага жыцця ў Хрысце праз дзейнасць Духа Святога. У другім пасланні да Тимофея апостол кажа, што тых, хто навярнуўся да Хрыста з каяннем і верай, Христос збавіў і паклікаў сваім святым пакліканнем да сябе. І ўсё гэта збылося паводле Божай волі і ласкі. Гэта ўсё паказвае, што Бог нават цяпер шукае і заклікае людзей да сябе з жаданнем, каб яны таксама пачулі ягоны покліч ды навярнуліся да Хрыста, прымаючы яго за свайго збаўцу і Господа ўладара. І раз чалавек навярнуўся да Хрыста, то цяпер ён павінен жыць дастойна Божага паклікання. Што значыць, ягонае жыццё мусіць паказваць, што ён цяпер належыць да Хрыста, і ён жыве ў паслухмянстве яму. Кожны раз, калі чалавек чуе дабравесце пра Хрыста і навяртаецца да яго, то гэта павінна праяўляцца ў паводзінах нованаверненага. Так і піша апостол Павел у адным месцы. Так што хто ў Хрысце, той новае стварэнне, старое мінула,
Вось сталася ўсё новае. Усё новае тут жа нясе значэнне, што само жыццё чалавека пераменьваецца, і нованавернее становіцца больш падобным у характары і паводзінах да самога ж Ісуса Хрыста. З усяго гэтага бачна, што хрысціянская вестка закранае не толькі нашае ўсведамленне біблійных дактрын, але таксама нашыя адносіны з Богам і з людзьмі. І першае, што тут жа прыгадвае апостол у спісе боскіх рысаў — пакора розуму. Быць пакорным для любога чалавека надта цяжка. Пакорлівы чалавек заўсёды праяўляе гатоўнасць лічыцца з поглядамі іншых асоб. Ён можа мець сваё меркаванне пра дадзенае пытанне, але яго не прад'яўляе перад іншымі як нешта налепшае і адзінае ў дадзенай сітуацыі. Пакора ў шматлікім вельмі падобная да сапраўднай любові, аб якой мы чытаем у першым пасланні да карынфянаў у 13 раздзеле. Любоў доўга цярпіць, робіць дабро, любоў не зайздросціць, любоў не вывышаецца, не надзімаецца, не робіць непрыстойнага, не шукае свайго, не гневаецца, не думае ліхога, не радуецца з неправеднасці, але цешыцца з праўды. Там, дзе стаіць слова «любоў», мы маглі б замяніць словам «пакора». Праяўляць такія рысы характару, як пішацца пра любоў і датычыцца паняцця асабістай пакорлівасці, куды цяжэй выконваць, чым пра іх вучыць і апісваць прыгожымі словамі. Так, гаварыць і ўказваць на шлях Божай праведнасці кожны можа, а гэта ажыццяўляць на самой справе ў штодзённым жыцці, вось гэта шматкроць цяжэй і складней. Тут же нам патрэбна Гасподняя вышэйшая дапамога. Господ Бог праз Духа Святога мусіць дзейнічаць у нашых душах і сэрцах, каб праяўляць пакору перад сябрамі, супрацоўнікамі і асабліва перад сваімі роднымі. Наша схільнасць, хутчэй за ўсё, раззлавацца, калі справы не ідуць паводле нашых асабістых жаданняў і намераў. Ёсць і другі аспект пакорлівасці для верніка Христовага. Іменно гэта наша гатоўнасць быць паслухмяным Богу ва ўсіх сітуацыях. Пакорны вернік заўсёды жадае спазнаваць і выконваць Божью волю. Ён пастаянна ў малітвах просіць, каб Бог адкрываў яму сваю волю, і калі яна становіцца вядомай, ён намагаецца яе выконваць. Так, калі вернік праяўляе пакору, і гэта бачна іншым, то гэта сведчыць аб тым, што ён жыве дастойна Гасподняга паклікання. Апостол таксама прыгадвае пытанне ціхасці. Ці мы, вернікі Христовы, прымаем словы крытыкі спакойна або са злосцю? Гэта слушнае пытанне. Калі блізкія да нас, знаёмыя робяць нешта такое, што нам не падабаецца, мы хутчэй за ўсё выказваем сваю незадаволенасць са злосцю і ў яўным бурлівым духу. Паступаць так, зразумела, многія лічаць нармальнай рэакцыяй, але для веруючага ў Хрыста такі падыход не адпавядае шляху боскай праведнасці. У пасланні да рымлянаў мы чытаем такое настаўленне пры цяжкіх сітуацыях. Думайце адзін пра аднаго аднолькава. Не ўзвялічвайце саміх сябе, але пакорнымі захапляйцеся. Не будьце мудрымі самі праз сябе. Калі магчыма для вас, майце супакой з усімі людзьмі. Не помсціце за сябе, улюбёныя, але дайце месца гневу Божаму, бо напісана: «Мне належыць помста, я дам», кажа Господ. Дык калі вораг твой галодны, накармі яго, калі смагне, напаі яго, бо робячы гэта, збярэш яму на галаву вуголле распаленае. Не будзь пераможаным злом, але перамагай зло дабром. Ці мы з табою, слухачу, трымаемся гэтага духоўнага прынцыпу? Ёсць тут жа аб чым падумаць. Калі мы чытаем пра пачатак царквы Христовай,
як у книзі святых апостолаў, то адразу заўважаем, што Бог стварыў яе з розных народаў і людзей. У дзень Пятидесятніцы, напрыклад, сказана, што больш за 3000 людзей пакаяліся, уверавалі ў Хрыста як збаўцу і ў знак таго прынялі воднае хрышчэнне. Яны далучыліся да велікаколькаснай групы вернікаў. Гэта паказвае, што царква Хрыстова складзена з многіх асобаў, якія пакліканыя збірацца ў сваіх уласных суполках і разам чытаць ды чуць Слово Божие і з гэтага ўзрастаць у веры. Так, мы, вернікі Хрыстовы, належым да асобнай групы вернікаў Гасподніх і павінны сустракацца адно з адным і шукаць шляхі да далейшага супольнага духоўнага росту. Это значыць, што мы не перестаем сустракацца адно з адным. І часамі гэта прыводзіць нас да такіх момантаў, калі мы выказваем свае меркаванні на дадзеную тэму, і знянацку хтосьці ў супольцы устае і выкрывае сваю нязгоду з тым, што мы раней сказалі братам і сёстрам па веры. Што рабіць пры такіх сітуацыях? Паводле апостола Павла, мы павінны шукаць шлях міру і еднасці. Нам трэба быць гатовымі спакойненька пагаварыць з тымі, з кім мы не згодныя, і знайсці нейкі сярэдні шлях. Трэба вучыцца, як з іншымі вернікамі жыць, іх паважаць і цярпець, калі з іншымі братамі і сёстрамі не заўсёды пагаджаемся. У спакойным духу мы мусім звяртацца да тых, з кім не пагаджаемся, і далей абмяркоўваць свае розныя паняцці і з малітвай шукаць нейкі сярэдні шлях у дадзеным пытанні. Калі будзем шукаць той сярэдні шлях, то са Гасподняй дапамогай прыйдзем да практычнага кампрамісу. Пры такіх момантах трэба звяртацца да іншых спакойна і ва ўнутраным чалавеку з малітвай, каб Бог нашыя думкі спалучаў і прывёў нас усіх да ягонай волі. Калі мы прыходзім да нейкага кампрамісу, то ў гэтым мы часта пазней бачым Божае кіраванне. Але дзеля гэта кожны ўдзельнік мусіць адносіцца з павагай да іншых і праяўляць той дух пакоры, пра што мы раней чулі. Калі так будзем паступаць, то ў большасці выпадкаў Гасподняя воля праявіцца. Это паспрыяе далейшай братэрскай еднасці, і Бог пашле свае дабраславенні і новыя поспехі ў супольнай духоўнай працы. На якой падставе? На той жа, што мы адно аднаго ўспрымаем такімі, якімі мы ёсць, і адно аднаго цярпім. Мы часта бачым добрыя вынікі, якія выходзяць з тых момантаў, калі супрацоўнічаем адно з адным. У гэтым жа Бог праслаўляецца, і царква Хрыстова расце і развіваецца ў хрысціянскай духоўнасці і служэнні Богу і іншым людзям. Так, Бог дабраслаўляе тыя суполкі вернікаў, дзе ўдзельнікі праяўляюць пакорлівы дух і паслухмянасць Богу. Калі чалавек жыве для сваіх інтарэсаў, з ім цяжка прыйсці да згоды. І апостол Павел прыгадвае нам, у чым заключаюцца ўчынкі грэшнага эгаістычнага чалавека, што можа і паказвацца ў жыцці веруючага ў Хрыста. Яны ж могуць быць такімі: варожасць, сваркі, ярасць, нязгода, зайздрасць, п'янства, гулянкі і падобнае. Такія рысы характару апостол называе цялеснымі. Яны працівяцца Божай волі. Галяцкім вернікам было напісана, што ім трэба хадзіць паводле духа і пажаданняў цела не будзеце выконваць. Што такое хаджэнне паводле духа? Это значит, што мы падтрымліваем блізкія зносіны з Духам Святым, з Ісусом Христом. Калі мы пастаянна і рэгулярна чытаем Слово Божие, Біблію, і молімся Господу, то застаёмся ў блізкіх стасунках з Христом, што і дапамагае нам хадзіць паводле Духа Божага. А плод Духа – любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, ціхасць,
стрымліваць іншае. Чым больш мы будзем праяўляць такія рысы характару ў нашых адносінах з іншымі, тым больш будзем спрыяць той жа супольнай еднасці ў царкве Христовай. І гэта ўсё прывядзе ўсіх нас да радасных і прыемных вынікаў, што паслужаць далейшай братэрскай еднасці і годнасці. Хай дапаможа Господ Бог кожнаму з нас, вернікаў Христовых, заўсёды трымацца Яго і жыць дастойна Яго на пакліканне нас. О ласки дар, Ісус адзін і збаўца, і што яшчэ нябёсаў мне прасіць, Ён мае моц, свабоды, шчасця даўца, святло і мір, любові дар святы. На Ты стаю, Христос моя надея, Божий зов, Иисусе, у Тебе. Со мной ласка Твоя, я пою аллилуйя, ужоня я, а Христос во мне. Не страшно мне сярод ночное темры, бо збаўца мой вядзе мяне заўжды. Хоць я слабы, пайду далей у веру, што моц сваю мне з'явіць Бог святы. На Ты стаю, мой пастырь оборонец, и простель смяротный правядзе. Ночь як сон для мяне, Ён адновіцца мне, жоня я, а Христос во мне. Не страшный лёс, бо грех мой дарованы, и пэўны я, што план ёсць для мяне, бо за мяне Ісус быў катаваны, і у воскрес, каб даць жыццё і мне. На Ты стаю, Ён греху пераможца, да Яго молитвы все мои. Ланцуги з мяне зняў, я пяю аллилуйя, жоня я, а Христос во мне. Я больше и больше идти за им жадаю. Иисус давно привести обязал, и день прийди, мяне Ён обновляє, каб я в конце пред троном Божьим стал. На Ты стою, Христос моя надея, честь Ему и слава
Шановні слухачі, прийшов час розвітватися, але при кінці хочу признатися в тим, що бути покорливим, спокійним і готовим заховати єдність у суполці вірників не завжди легко. Будучи людьми з почуттям своєї годності, нам найчастей складана заставатися покорливими і спокійними, коли нешта в наших стосунках з іншими людьми іде не так. Ми постійно мусимо просити у Бога допомоги, щоб проявляти покору і послухняність Богу. Господи Боже, ми звертаємося до Тебе з просьбою Твоєї допомоги у наших намірах бути послухняними Тобі як у поводинах, так і у характері. Сьогодні ми почули про потребу проявляти покору, спокійність у наших відносинах з іншими братами і сестрами по вірі у Христа. Господи, без Тебе і Твоєї допомоги ми не здольні жити з такими рисами і заховувати єдність з іншими вірниками. Тому ще раз просимо Твоєго уділу у наших життях. За все Твоє добрословення ми щиро дякуємо Тобі і просимо Твоєго дальнейшего керування і наповнення. Это все просим у ім'я нашого великого Збавця Ісуса Христа. Амин. Слухачі, щиро дякую за увагу, зичу вам і вашому всього найлепшого і Господній присутності у ваших життях. Ви тільки що прослухали випуск ютубної евангельської духовної програми на білоруській мові «Добра вістка», говорить Юрій Рапецький.